калі раптам памрэ Лукашенко, свята альбо вайна. З Беларусі кіламетровыя чэргі, у Беларусь пуста. Сітуацыя на мяжы. Узяліся за самакаты, абноўленыя правілы дарожнага руху. Серада, 6 жніўня, 19 гадзіна, аб'ектыў, я, Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Міністэрства абароны перадало ў палату прадстаўнікоў праект з папраўкамі ў закон аб абароне, ўзброеных сілах і ваенным стане. Дык што ж там выправілі? Напрыклад, адгэтуль увесці ваенны стан у Беларусі можна будзе праз напад на гэтак званую саюзную дзяржаву альбо ў выпадку смерці Лукашэнкі. Тым часам паглыбляецца вайсковая інтэграцыя з Крамлём не толькі на паперы, але і на справе. У Беларусь прыбыў першы эшалон з расійскімі вайскоўцамі і тэхнікаю для ўдзелу ў вучэннях «Захад-2025». Тэму працягне Марыя Сысой. В случае любой агрессии наши эшелоны готовы переместиться в течение суток в любое место на большие расстояния. Вучэнні «Захад-2025» маюць распачацца ў верасні. Але першы расійскі эшелон з вайскоўцамі і тэхнікаю сустракалі ўжо сёння – хлебам, соллю і аркестрам. Мы встретили первых представителей Вооруженных сил Российской Федерации, совместно с которыми на полигонах и участках местности в ходе учения мы отработаем вопросы применения воинских частей и подразделений сухопутных войск на основе анализа последних современных военных конфликтов. Ні дакладных датаў, ні колькасці удзельнікаў вучэнняў беларускія вайскоўцы дагэтуль не называюць. Мяркуецца, што колькасць удзельнікаў будзе ўдвая меншая, чым планавалася спачатку, і што месцы правядзення вучэнняў адсунуць ад межаў Беларусі. Мы оставляем за собой право принять решение и переместить отдельные наши подразделения в ходе учений, чтобы отработать эпизоды исключительно оборонительного характера. Тым часам ад Мінабароны ў палату прадстаўнікоў паступіў праект закону, які ўстрывожыў не толькі беларусаў. Праект прадугледжвае папраўкі ў 3 законы – аб абароне, аб узброеных сілах і аб ваенным становішчы. Сярод іншага прапаноўваецца павялічыць спіс падставаў для ўвядзення ваеннага становішча. Напрыклад, дадаць пункт пра акт узброенай агрэсіі з боку іншых краінаў супраць саюзнай дзяржавы. Нічога алармісцкага ў праўках няма. Яны хутчэй адаптуюць заканадаўства пад тыя нормы, што і так уже ў іншым кантэксце прапісаныя. І, у прынцыпе, ясна, што калі па Беларусі заўтра хацелі рабіць вайсковы стан, то гэта прабілі тое, што цяпер Беларусь будзе абавязаная не толькі праз АДКБ, але і праз саюзную дзяржаву неяк Расіі дапамагаць, на практыцы асабліва нічога не зменіць, юрыдычна і так абавязаныя, на практыцы і так гэта адбудзецца, калі будзе такая палітычная воля Пуціна і Лукашэнкі. Яшчэ адна папраўка – смерць Лукашэнкі будуць прызнаваць пагрозою, што можа прывесці да ваеннага стану. Што праўда, такі выпадак ужо быў прапісаны ў апошняй версіі Канстытуцыі, змененай чарговы раз у лютым 2022-го. Фактычна мы бачым, як такімі вось дадатковымі абумоўленасцямі пра вайсковы стан Лукашенка робіць тыповую праблему ўсіх аўтакратаў, што пасля іх пачынаецца смута, разруха, няма ясных інстытутаў, няма механізмаў транзіта ўлады зафіксаваных, празрыстаў у заканадаўстве. І гэта ўсё стварае, канешне, вельмі небяспечную для краіны сітуацыю. Зрэшты, на думку апытаных намі экспертаў, рэжым ужо меў дастаткова нагоду ўвесці вайсковы стан. Напрыклад, калі адбываюцца залёты і падзенні расійскіх дронаў. Але нягледзячы на тое, што заканадаўчыя змены хутчэй фармальнасць, самыя трэнды ўказваюць на паглыбленне залежнасці ад Расіі і мілітарызацыю тэрыторыі Беларусі. Все робіцца для таго, каб падрыхтаваць Беларусь для магчымага выкарыстання яе тэрыторыі Расійскай Федэрацыі ў якасці плацдарму для агрэсіі супраць краінаў НАТО, як непасрэдна ваеннай, так і гібрыднай. Мы бачым, што рэжым Лукашэнкі сам вядзе такую рыторыку, якая спрыяе гэтай же самай агрэсіі. Мы можам зрабіць выснову, што яны цалкам сур'ёзна ўспрымаюць верагоднасць ваеннага канфлікта з краінамі Захаду ў бліжэйшы час. Вучэнні «Захад-2025» адбудуцца ў верасні, а ўжо сёння ў Беларусі пачынаюцца іншыя манеўры вайскова-паветраных сілаў і войскаў супрацьпаветранай абароны. Іх актыўная фаза пройдзе на расійскім палігоне Ашулук, што ў Астраханскай вобласці. Марыя Сысой, Белсат. Дрон, які 28 ліпеня пераляцеў беларуска-літоўскую мяжу і разбіўся на палігоне пад Коўняй, нёс 2 кілаграмы выбухоўкі.
Паводле літоўскай генпракуратуры выбуху не адбылося толькі таму, што пашкодзіўся дэтанатар. Пошукі беспілотніка трывалі 5 дзён. Яго знайшлі толькі 1 жніўня. Сваімі характарыстыкамі дрон падобны да расійскіх шахедаў, што выкарыстоўваюцца ў баявых дзеяннях ва ўкраіне. Літоўскія вайскоўцы не выключаюць, што апарат трапіў на іхную тэрыторыю выпадкова праз перахоп з сістэмамі радыёэлектроннай барацьбы ва ўкраіне. На гэтым тле Літва звярнулася да НАТО з просьбай размясціць у ўкраіне сучасныя сістэмы абароны ад беспілотнікаў, у тым ліку эксперыментальныя. З аднаго боку кіламетровыя чэргі, супрацьлеглага амаль пусты пераход. Гэтак выглядае беларуска-польская мяжа сёння. Пры гэтым, каб выехаць з краіны, беларусы чакаюць ажно да 5 сотняў. Што і чаму адбываецца на мяжы, распавядзе Руслан Ігнатовіч. На пункце пропуску Тэресполь чаргі на выезд у Беларусь, як бачыце, няма. Шлагбаум перад беларускую тэрыторыю адчыняецца літаральна праз некалькі хвілінаў пасля прыезду. Аўтобусы мінаюць мяжу паўпустымі, а некаторыя людзі заходзяць у салон проста перад шлагбаумам, каб даехаць да Берасця ці Менску. Кошт квітка да сталіцы каля 30 еўраў. Польскія памежнікі афіцыйна паведамляюць, што час праходжання кантролю 5-7 гадзінаў, але на практыцы сёння значна хутчэй. 2300 легкавых аўтамабіляў, яшчэ каля 35 аўтобусаў. Такая чарга на выезд з Беларусі праз пункт пропуску Берасці на раніцу 6 жніўня. Як апавялі пасажыры нашай здымачнай групе, чарга незвычайная, а электронная. Усё пачынаецца з рэгістрацыі. Чалавек прыязджае ў зону чакання, атрымлівае нумар у чарзе і прыблізны час праходу памежнага кантролю. Пасля гэтага няма неабходнасці заставацца на месцы. Можна ехаць дадому, на працу або нават у іншы горад. Калі ж чарга падыходзіць, сістэма паведамляе пра гэта, і чалавек прыязджае да пункту пропуску, дзе ўжо ў сярэднім за 4-5 гадзінаў праходзіць усю мяжу разам з чаканнем на мосце і правяраннямі з абодвух бакоў. Але ў тых, хто едзе за мяжу аўтобусам, такой магчымасці няма. Да таго ж, для такіх пасажыраў узнікла дадатковая складанасць. Транспартавая інспекцыя забараніла перасаджвацца ў іншы аўтобус. Раней можна было зрабіць гэта для хутчэйшага мінання мяжы за дадатковую аплату. Цяпер жа інспекцыя кантралюе, ці сапраўды пасажыр едзе на сваім месцы. Хоць караюць за гэта як пасажыраў, так і кіроўцаў, але выпадкі перасадак і так маюць месца. Но если они заходят в автобус и смотрят по билетам посадку, Ага. на билеты приобретаются, которые на автовокзале, вы же понимаете, Так. они выглядят совершенно иначе. Мгм. И вы такого билета на этот рейс не имеете, то они вас высаживают. Паводле Дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі за апошнія дні польскія службы прымаюць усяго да 40% аўтаў ад нормы. Маўляў, нават калі машыны гатовыя выехаць, яны не могуць мінуць мяжу праз штучныя абмежаванні з польскага боку. Але, як паведамілі ў каментары Белсату польскія памежнікі, яны працуюць у звычайным рэжыме. Заяваў жа беларускіх калегаў яны не каментуюць, бо разглядаюць іх як правакатыўныя. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Спецпрадстаўнік Дональда Трампа Стывен Уіткаф сустрэўся ў Маскве з Уладзімірам Пуціным. Перамовы трывалі крыху больш за 2 гадзіны. Сёлета, дарэчы, гэта ўжо 5-й візіт Уіткафа ў Маскву. Цяпер ён наўпрост звязаны з ультыматумам Дональда Трампа. Раней прэзідэнт ЗША запатрабаваў, каб да 8 жніўня быў дасягнуты прагрэс у урэгуляванні міру ва ўкраіне. У адваротным выпадку Вашынгтон увядзе новыя эканамічныя санкцыі ў дачыненні да Расіі і яе гандлёвых партнёраў. Мэты могуць дасягаць ажно 500%. Сёння позна ўвечары ў планах Дональда Трампа адмысловы зварот з авальнага кабінету. Мяркуецца, што агучаныя падчас звароту пастановы будуць залежаць ад вынікаў перамоваў Уіткафа з Пуціным. Тым часам Караль Наўроцкі афіцыйна стаў новым прэзідэнтам Польшчы. Урачыстая прысяга прайшла ў сейме. У сваім першым звароце Наўроцкі сканцэнтраваўся на ўнутранай польскай тэматыцы. У прыватнасці ён заявіў, што будзе рэпрэзентаваць інтарэсы прыхільнікаў суверэнітэту.
Абранне кансерватара Караля Наўроцкага, які заручыўся падтрыманнем апазіцыйнай партыі «Закон і справядлівасць», прэзідэнтам стала нечаканасцю для ліберальнага ўраду Дональда Туска. Палітолагі папярэджваюць, краіну чакаюць 2 гады палітычнага супрацьстаяння. Пры гэтым і прэзідэнт, і ўрад гатовыя супрацоўнічаць у галоўных пытаннях, гэткіх як, напрыклад, абарона і нацыянальная бяспека. З уваходам на пасаду Караля Наўроцкага павіншавала Святлана Ціханаўская. Пры гэтым абраная прэзідэнтка Беларусі назвала Польшчу апірышчам свабоды і бяспекі. Адметна, што новы прэзідэнт Польшчы ў нацыянальным вышуку Расіі. Злачынцам колішняга кіраўніка Інстытуту нацыянальнай памяці Польшчы Крэмль лічыць за знос некалькіх помнікаў Чырвонай арміі ў Польшчы. Ну і яшчэ адна прэзідэнцкая навіна. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падпісаў закон, што дазваляе служыць у войску людзям 60 і болей гадоў. Раней афіцыйна уступаць у ЗСУ ў гэткім веку забаранялася, таму ва ўкраіне да сёння ёсць добраахвотніцкія фармаванні, што ваююць без выплатаў і сацыяльных гарантыяў. Здымачная група вот так пагутарыла на фронце з байцамі сталага веку. Постріл за Запоріжжя! На рахунку ротна-тактычнай групы «Стэпавыя ваўкі» дзесяткі разбітых расійскіх пазіцыяў, артылерыйскіх гарматаў, мінамётных пунктаў і нават 2 санцапёкі. Гэта цяжкая гнамётная сістэма. Але нават такі паслужны спіс не гарантуе службы ў структурах ЗСУ. Касцяк групы – тузін добраахвотнікаў, старэйшых за 60 гадоў. Закон забараняе ім служыць у войску праз узрост. Спачатку пайшоў у ваенкамат. Мне сказалі, што патэлефануюць. Убачылі, што я пасля інсульту, адразу адмовілі. І сказалі, што патэлефануюць. Дагэтуль тэлефануюць. Александр сабраў падраздзяленне ў пачатку паўнамаштабнай вайны. Яно функцыянуе за кошт донатаў, то бок ахвяраванняў валанцёраў і пенсіяў саміх удзельнікаў. Нас тут называюць гастарбайтары. Мы працуем за ракеты і салярку. Камандзір ваўкоў яшчэ з 2023 года спрабаваў прасунуць ідэю мабілізацыі людзей 60 гадоў і старэйшых на заканадаўчы ўзровень. Звяртаўся ў профільны камітэт Верхоўнай Рады са сваім бачаннем і прапановамі. Тады яшчэ быў праект закону, абмяркоўвалі шэраг пытанняў. У нас дзіўнае заканадаўства. У 18 гадоў могуць узяць дзіця. Для мяне гэта дзіця. А ў мяне ўнукі такія. А 60+ не могуць. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі 29 ліпеня падпісаў адпаведны закон. Ён прадугледжвае кантрактную службу на 1 год падчас ваеннага становішча з выпрабавальным тэрмінам на 2 месяцы. Байцы стэпавых ваўкоў кажуць, гэта дазволіць ім не толькі мець сацыяльныя гарантыі і фінансавыя выплаты, але і забяспечэнне боепрыпасамі. Нашае падраздзяленне не баявая адзінка, на жаль. Менавіта праз гэта даводзіцца выкарыстоўваць тую зброю, што нам можа перапасці. Гэта пераважна выкарыстаныя снарады, так званыя абардажы. Можа быць трафейная зброя або спісаная. Тая, што не працуе ў іншых умовах. Мы навучыліся рабіць так, каб у нас працавала. Механізм рэалізацыі закону абяцаюць распрацаваць цягам 3 месяцаў пасля яго апублікавання. Пакуль жа падраздзяленне працягвае ваяваць у статусе добраахвотнікаў. Артём Лістапад, Аліна Скрабунова, Белсат. Міністэрства адукацыі падсумавала вынікі сёлетняй уступнай кампаніі. У беларускія ВНУ ўжо залічылі каля 48 тысяч студэнтаў. З іх амаль 4,5 тысячы выдатнікі. Таксама паступілі больш як 1600 выпускнікоў каледжаў з чырвонымі дыпломамі. У адную з галоўных альма-матэр краіны, беларускі дзяржаўны універсітэт, прынялі амаль 4,5 тысячы першакурснікаў. Сярод творчых спецыяльнасцяў самы высокі конкурс быў на графічны дызайн і мультымедыа-дызайн. Амаль 15 асобаў на месца. Прыёмная кампанія працягваецца. Цяпер ідзе набор у сярэднія спецыяльныя навучальныя установы для выпускнікоў 11 класаў. Дакументы на бюджэт туды прымаюцца да 6 жніўня. На платнае навучанне да 14. У Беларусі змяняюцца правілы дарожнага руху. Гэтак дазволяць танаванне шыбаў у аўтамабілях, але толькі задніх і бакавых. Змяненні ж перадусім закрануць тых, хто абірае ровар альбо электрасамакат.
Улады тлумачаць, захады вымушаныя, бо колькасць ДТЗ з удзелам двуколавага транспарту істотна вырасла. Што менавіта змянілася і як гэта адаб'ецца на гарадскім руху, разбіраўся Андрей Сульжыц. У Беларусі скарэктавалі правілы дарожнага руху. Найперш яны закрануць раварыстаў і самакатчыкаў. Напрыклад, цяпер пры перасячэнні праезнай часткі тыя мусяць спешвацца са свайго транспарту. Такую захаду ўвялі праз павелічэнне колькасці дарожна-транспартавых здарэнняў з удзелам двухколавых. За апошнія 2 гады іх зарэгістравалі каля 900. У большасці выпадкаў вінаваты кіроўца двухколавага транспарту. У него намного раньше возникает момент опасности, и он намного раньше видит автомобиль. Водитель автомобиля, осуществляющий поворот направо, действительно в последний только момент видит велосипедиста либо лицо, которое передвигалось на средствами мобильности, и у него не было физической возможности что-либо предпринять во избежание ДТП. Калі вага вашага электраровара, самаката ці сегвея большая за 35 кілаграмаў, паводле новых правілаў вы не можаце ездзіць ходнікамі. Абмяжуюць для двухколавых і хуткасны рэжым. Максімальная хуткасць на веласцежцы мусіць быць не большая за 25 км на гадзіну. Тротуарам 10 км на гадзіну. У многих краінах існуе такое рашэнне, што велосипедисты, самокатчики, моноколы, сегвеи павінны, калі на тротуаре ёсць пешеходы, знижать свою хуткасць до хуткасці пешаходаў і даваць ім дарогу. Гэта значыць, што пешаходы маюць першынство. Згодна з новымі правіламі, сродак персанальнай мабільнасці перастае быць такім, калі можа ехаць хутчэй за 25 км на гадзіну. Яму забаронена перамяшчацца тратуарамі, аднак дазволяць ехаць дарогаю. Яго давядзецца зарэгістраваць як мапед або матацыкл. Таксама спатрэбяцца правы кіроўцы адпаведнай катэгорыі. З іншага боку, кіроўцы таксама павінны ведаць, як сябе паводзіць у адносінах да такіх транспартных сродкаў, каб не ігнараваць іх, не выяўляць агрэсіі, быць ветлівымі і акуратнымі. Такім чынам пытанне найперш стаіць у адукацыі ўсіх удзельнікаў руху ў падобных сітуацыях. До 1 верасня 2026 года спросцяць парадак рэгістрацыі такіх транспартных сродкаў у ДАІ. Аднак самі абноўленыя правілы увойдуць у сілу ўжо з сёлетняга 1 верасня. Андрей Сульжыц, Белсат. Мастак свабоды, беларускага адраджэння і дэмакратыі. Сёння Алесю Пушкіну магло б споўніцца 60 гадоў. Ён памёр 2 гады таму ў гарадзенскай турме пры невысветленых абставінах. Наш наступны матэрыял прысвячаем ягонай памяці. Лёс мастака ў таталітарнай дзяржаве. Арышты, допыты, там ператрусы і вось праца. Так вось, учора я быў выкліканы да майора міліцыі Неўржыцка Александра Миколаевича. І быў праведзены допыт. Абсурдна выклікаць мастака па выбухам, правда? Мастак павінен паказаць тую сітуацыю такого страху і скаванасці на Беларусі. І тое, што мы з гэтай сітуацыі самі не выйдзем. І правакаваць людзей, каб нешта зрушылася, каб нешта зрабілася. Ганьба гарадскім уладам, якія разганяюць ужо трэці год наш фестываль на крапіўным полі. Купальня – гэта наша ўсё, купальня і каляды. Бо мы не будзем беларусамі, калі мы будзем праваслаўнымі, католікамі і ўсё. Ні рускія папы, ні польскія ксяндзы нас не зробяць сваімі. Хочу прыцягнуць увагу да становішча на Беларусі, крызіса, пытання мастацтва і ўвогуле палітыкі. Будзе ўзнагароды вручаць Іванка Сурывіла, і я ў спіску гэтых узнагарод. Канешне, гэта вельмі добрая адзнака найперш мне перад сваім сынам, паказаць праўду жыцця свайму хлопчыку. Літаральна менш чым праз гадзіну у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве адкрыецца выстава ў памяць пра Алеся Пушкіна. У найбліжэйшых выпусках навінаў абавязкова распавядзем пра саму экспазіцыю, таксама пра аўтараў працаў, ну і пра адмысловы аўкцыён.
Ну а на гэты момант у аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, які мы правядзем разам з Юліяй Лабанавай. Юля, добрый вечар. Вітаю. Спадарства ў студыі Белсат абмяркуем прапановы зменаў у законы пра вайсковую бяспеку і абарону, якія дазваляюць уводзіць ваеннае становішча ў Беларусі. Госць праграмы Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы. Не прапусціце, а пакуль прапаную кароткі агляд найцікавейшых публікацыяў з нашага сайту. І пачнём, уласна, з галоўнай тэмы дня. У Беларусі рыхтуюць змены ў законах аб абароне дзяржавы. У Палату прадстаўнікоў унеслі законапраект, што пашырае ролю арміі. Не толькі ў выпадку вонкавай агрэсіі, але і для ўнутраных задачаў. Падрабязней змены апісала Ганна Калтыгіна на старонцы belsat.eu. Цяпер у спісе функцыяў узброеных сілаў папярэджання ўнутраных канфліктаў, удзел у інфармацыйнай барацьбе, рэагаванне на крызісныя сітуацыі ў краіне і нават за яе межамі. Генеральны штаб атрымае больш улады і стане цэнтральным каардынатарам усёй вайсковай сістэмы, у тым ліку з узаемадзеяннем з КДБ, МУС і МНС. У заканадаўстве таксама з'явіцца панятак ваенізаваных арганізацыяў, што дазволіць далучаць да абароны краіны структуры, што не ўваходзяць у склад арміі. Апроч таго, ваеннае становішча цяпер могуць увесці не толькі пры нападзе на Беларусь, але і пры агрэсіі супраць Расіі або іншых саюзнікаў за ДКБ. Пастановы яшчэ маюць зацвердзіць Палата прадстаўнікоў, Савет Рэспублікі і Лукашенка. Дональд Трамп, як вядома, выставіў Расіі ультыматум. Калі да 8 жніўня Крэмль не пойдзе на мір з Украінаю, ЗША ўвядуць новыя гандлёвыя абмежаванні. Пад удар могуць трапіць не толькі Масква і яе гандлёвыя партнёры, у тым ліку Беларусь. У наступствах разбіраліся мае калегі са старонкі belsat.eu разам са старэйшую навуковую працаўніцаю БРОК Настасіяй Лузгіной. Амерыканскі бок ужо павысіў мыты на імпарт шэрагу краінаў і цяпер разглядаецца варыянт увядзення тарыфаў у памеры нават да 500% супраць тых, хто працягвае закупляць расійскія энергарэсурсы. Экспертка мяркуе, калі такое адбудзецца, Беларусь можа апынуцца ў групе рызыкі праз шчыльную эканамічную сувязь з Расіяй. Гэта заўсёды вельмі складана. Павышэнне мытаў амаль заўсёды азначае праблемы для нацыянальных эканомік і бізнес-актыўнасці, якая зніжаецца. Гэта можа ўдарыць і па Беларусі. У найлепшым выпадку трэція краіны, што не здолеюць купляць расійскія тавары, як Індыя, Сербія ці Ірак, паспрабуюць нарасціць гандаль з Беларусю. У найгоршым крызіс у гэтых краінах ударыць і па беларускім экспарце. Рызыкі рэальныя, наступствы пакуль невядомыя. Падрабязнасці шукайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Лідар паспалітага рушэння Сергей Бульба абвесціў пра закрыццё арганізацыі, але падкрэсліў, што гэта не канец, а пачатак новага этапу. Паводле яго, рух чакае глыбінная трансфармацыя, каб, цытата, «ачысціцца ад выпадковых людзей і сфармаваць моцны ідэйны касцяк». У каментары Белсату кіраўнік арганізацыі Сергей Бульба удакладніў, што гэта агульнае рашэнне камандзіраў. Гэта не роспуск арганізацыі, а ліквідаванне юрыдычнай асобы і глыбінны перафармат. Досвед паказаў, што выпадковыя для беларускага руху людзі могуць добра гучаць як дапаўненне да касцяка, але касцяк утварыць яны не здольныя. Цяпер і засталіся самыя адданыя справе, то на гэты стрыжань і будзем нарошчваць арганізацыі з нармальнымі, у тым ліку, маральнымі прынцыпамі. Скандал з былым удзельнікам арганізацыі, які трапіў у ДТЗ ў стане наркатычнага ап'янення, стаўся адным з трыгераў для пераменаў. Бульба падкрэсліў, што юрыдычную асобу ліквідуюць, але праца працягнецца ў іншым фармаце. Падрабязнасці на нашай старонцы ў інтэрнэце. У Коаардынацыйнай радзе ўзнік канфлікт вакол слуханняў пра дзейнасць міжнароднага гуманітарнага фонду, які дапамагае палітычным вязням ды іхным сем'ям. Ініцыятыва правесці слуханне належыць фракцыі «Моладзевы наступ». Яе лідарка Лізавета Пракопчык паведаміла Белсату падрабязнасці. Ідэя была ў тым, каб празрыста і адкрыта высветліць, як працуе фонд, ці былі парушэнні і як у будучыні палепшыць яго дзейнасць. Падставаю для разбору сталася выключэнне з фонду арганізацыі «Байгэлп» і прыпыненне супрацы на час разбору з «Байсолам». Аднак пасля адпраўкі лістоў донарам і партнёрам з запрашэннем да ўдзелу на ініцыятараў слуханняў паводле моладзевага наступу пачаўся ціск з боку іншых сябраў Коаардынацыйнай рады.
У нас няма мэты разабрацца, хто вінаваты. Мы хочам знайсці магчымасць атрымаць разуменне сітуацыі і паказаць беларусам і міжнароднай супольнасці, што калі такія сітуацыі адбываюцца, мы не будзем на гэта проста заплюшчваць вочы. Лізавета Пракопчык прызнае, што ўставіла ў лісты згадку пра Андрэя Стрыжака без узгаднення з працоўнай групай, але сцвярджае, гэта была адкрытая інфармацыя і не змяняла сэнсу паслання. Фонд, пра які ідзецца, быў створаны летась і фінансуецца з бюджэту еўрапейскіх краінаў. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацыяў з нашага сайту belsat.eu. Таксама можаце падтрымаць нашу працу лайкам, аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Азнаёміцца з інструкцыяй пад YouTube-трансляцыяй варта, каб зрабіць гэта бяспечна. А наперадзе студыя Белсат запрашаю. Ну што ж, гаспадарства, перш чым перайдзем да размоваў, заўсёды павінна знайсціся месца і для добрага слова, для падзякі. Дзякуй вялікі вам за тое, што вы разам з намі тут на Белсаце. Таксама прывітанне ўсім удзельнікам і удзельніцам стрым-чату пад нашай трансляцыяй у Ютубе. Прыходзіш, чытаеш, і там, ведаеш, Юлія, як сям'я. І табе перадаюць, і мне перадаюць, і адзін адному. Вельмі, канешне, гэта прыемна. Таксама гаспадарства запрашаем паўдзельнічаць у нашай апытанцы. Сёння уздымаем такое пытанне: ці мірнае ў Беларусі неба над галавою? Ёсць 4 традыцыйныя адказы ў нас. Якое там дроны падаюць? Усё нармальна, дзякуй Лукашэнку. Гледзячы, у каго над галавою тое мірнае неба, і ва ўсім свеце цяпер немірнае неба. Ну і цягам эфіру будзем збіраць вашы галасы, а вынікі падсумуем у канцы нашага эфіру. Уласна, перайдзем да першай тэмы. У Беларусь пачалі прыбываць першыя расійскія вайскоўцы. Пра гэта сёння паведаміла Міністэрства абароны. Яны будуць браць удзел у вучэннях «Захад-2025», запланаваных на верасень. Ну і паводле інфармацыі ведомства, цяпер ідзе завяршальны этап рыхтавання да манеўраў. Ані пра колькасць, ані пра склад першых партыяў расейцаў Міністэрства абароны Лукашэнкі нічога не паведаміла. А тым часам у парламент Лукашэнкі паступіў чарговы праект зменаў у законы, што рэгулююць вядзенне Беларуссю вайны. У палату прадстаўнікоў унеслі законопроект аб змене закона ў пытаннях забеспячэння вайсковай бяспекі і абароны. Ім плануюць змяніць адразу 3 дзейныя законы аб абароне, узброеных сілах і ваенным становішчы. У прыватнасці праект прадугледжвае, што смерць цяперашняга кіраўніка краіны будзе лічыцца вайсковай пагрозай, а значыць, у сітуацыю мусіць умяшацца войска. Акрамя таго, узброеныя сілы змогуць рэалізоўваць прэвентыўныя захады дзеля нейтралізацыі вайсковай пагрозы. То бок Беларусь зможа напасці першай, калі палічыць, што існуе нейкая небяспека. Больш за тое, вайскоўцам могуць даць магчымасць умешвацца ва ўнутраныя канфлікты ў краіне і нават распачынаць гібрыдныя інфармацыйныя войны. Адпаведныя пункты таксама ёсць у законапраекце. Яшчэ некалькі пунктаў дакладняюць ранейшыя нормы пра абарону так званай саюзнай дзяржавы. Калі яго будуць разглядаць, пакуль не паведамляецца. Чарговая сесія пачнецца ў парламенце 16 верасня. Законапраект унеслі ў парламент адразу пасля неанансаванага раней візіту Лукашэнкі ў Расію мінулымі выходнымі і ягонай прыватнай сустрэчы з Пуціным на Валааме. І да нас далучаецца Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы. Вітаем вас, спадар Вадзім. Добрый вечер. Абавязкова мы абмяркуем і спынімся на кожнай з прапанаваных зменаў, амаль на кожнай, але пакуль хацелася б агулам запытацца, вось навошта для Лукашэнкі чарговыя вайсковыя законы, змены ў іх, ці гэта ўсё ж такі патрабаванне Масквы, на вашу думку? Я мяркую, што гэта фармалізм, таму што давайте реально глядзець на рэчы. За апошнія некалькі дзесяцігоддзяў што замінала Лукашэнку пераступаць праз любыя законы, ламаць канстытуцыю, разганяць законныя інстытуцыі, як парламент беларускі, ці там Конституцыйны суд, нічога не замінала. В нашым выпадку зараз сітуацыя яшчэ горш, таму што в гэтай партыі банкаваць уже будзе не Лукашенко, а Кремль.
Паслухайце, ну вось калі вы Крэмль згадваеце якраз Пуціну, то вельмі важна, каб была адпаведная паперачка. Все мы памятаем, як пачыналася вайна супраць Украіны, акупацыя Крыму. Там таксама напярэдадні яны паўводзілі вось гэтае рашэнне, там, што там у іх Савет бяспекі Федэрацыі, нешта такое. Все-таки праз паперачкі. І вось глядзіце, наконт гэтых паперачак. Ёсць АДКБ, куды ўваходзіць Беларусь. І ёсць там таксама такая гісторыя, што трэба адзін аднаго бараніць, але там не працуе на прыкладзе Арменіі. Мы памятаем, калі пачаўся там вось апошні канфлікт з Арменіяй і Азербайджана, то ніхто не заступіўся тады за Арменію. Тут уводзіцца цяпер саюзная дзяржава, і калі напад на яе, напэўна, маецца на ўвазе найперш все-таки Расія, то павінен уводзіцца стан у Беларусі. І тут мы таксама маем прыклад гэтага нападу, гэта аперацыя, украінская аперацыя ў Курскай вобласці Расіі, таксама у суседніх расійскіх абласцях. То, ведаючы вось гэтую любоў Пуціна да вось гэтых паперачак, каб былі вот гэтыя пастановы, ці азначае гэта, што цяпер якраз рызыка, што беларускія хлопцы пойдуць ваяваць на гэтую вайну якраз на баку Расіі, яна робіцца, прынамсі, больш такая рэальная. Так, відавочна, рызыка для беларускіх хлопцаў найбольшая. Вот згодна якой паперы Пуцін напал на Украіну. Ну да, можно там дойти до Рюрика, до Ленина, там, не ведаю, до Хрущева. Справа в том, что я кажу, в этой партии Рэй будет вести Россия и расставлять все кропки над «и». Лукашенко в выпадку адмовы от виконання стратегічного плана Путина, и он будет просто заменений, я не ведаю, что там з ним здариться. Это уже арсенал у Путина, мы ведаем, вельми великий. Беларускія хлопцы, якія зараз знаходзяцца ў Збройных сілах Беларусі, напэўна, до конца еще не усведомляюць, якая пагроза над імі навісла. Таму што паглядзіце, як зараз воюе расійская армія в Украіне. Гэта совок, але трошки са сваімі зменамі. Так, там, яны фактычна в сучасных умовах, в умовах інтэрнэт-прасторы, там, скажем, гуманізацыі грамадства 21-го стагоддзя прымушаюць людзей ісці на самаглубшыя задачы, дзе страты асабовага складу дасягаюць 90%. І людзі гэта ведаюць і все равно ідуць на гэтыя задачы. Так вось, беларускія хлопцы, тыя, хто знаходзіцца ў Збройных сілах Беларусі, іх могуць таксама далучыць да выканання прыкладна такіх задач. І не абавязкова, дарэчы, в бок гэта будзе скіравана Украіны, это можа быць і эскалацыя в бок краін НАТО, прыбалтыйскіх краін. Тут выпадала бы удакладніць, ну, якой тады чакаць рэакцыю беларускае грамадства і войска, што, праўда, войска і ініцыявала нібыта гэтыя папраўкі. Аднак усё ж такі звычайныя беларусы, якія патрапілі ў войска, як гэта будзе адбывацца, як яны могуць рэагаваць, і, уласна, полк Каліноўскага, які на баку Украіны ваюе цяпер, ці гэта дазволіць яму неяк стаць на баку і долучиться до боротьби за белорусские территории? Чому пропаганда увесь час звертається то до полка Каліновського, то до білоруських доброохотників в Україні? Яны розуміють реальну небезпеку, і навіть у нас є найновші історичні приклади, наприклад, от сябар Лукашенки Асад, як стратив свою владу за 2 тижні в Сирії, в тим ліку дякуючи тому, що була створена альтернатива силовикам. Подобные режимы трымаются только на штыках. И калі з'яўляецца альтернатива в выглядзе, например, сирийская свободная армия, в которую перебегла значная частка войск Асада, и в розныя іншыя паўстанцкія групоўкі, гэта все створило перадумовы для того, каб режим рухнул вельмі імкліва, калі ему пришел час. И он бы рухнул еще падчас арабской весны в 2011-2012 году, але ж тады в ситуацию втрутилась Россия со своей стратегичной авиацией. И, как мы ведаем, бои уже тогда шли в столице Сирии. Каб не допомога Путина, у Асада давно б не было влади. Тому
мы показываем в Беларуси, белорусские добраахвотники показали своим прикладом, что может быть альтернатива. И мы тогда еще робили звороты в 22-м году до белорусских збройных сил, что в выпадку, коли вам отдадут злочинный загад и погонят в Украину, в иншу Украину, то у вас есть технічна махчимость перейти на інший бок, ці там здаться в полон, ці саботовать приказы зараз уже будет тяжко, потому что, еще раз скажу, яны уже, як кажуть, в Украине впровадили практику, деды воевали. То есть, вон посадка, всем наперед, сзаду заградотряд. Як казал Сталин, в советской армии страшнее бежать назад, чем вперед. Спадар Вадим, калі заговорили про добраахвотнікаў, то напэўна ж будзе сумленна спытаць і шырэй, што маюць рабіць увогуле дэмакратычныя сілы Беларусі, калі утрырываць, калі вось завтра вайна непасрэдна пагрукаецца ў Беларусь і пацягнуць і беларускіх хлопцаў у гэтую вайну, што дэм сілы на гэта? Таму што мы ведаем, што вось акрамя добраахвотнікаў, якія ваююць ва ўкраіне, былі прынамсі ініцыятывы і заклікі мабілізоўваць беларусаў у краінах вольнага свету. Магчыма, штосьці іншае робіцца, рыхтуецца, падзеліцеся з намі. Вядзецца пэўная падрыхтоўчая дзейнасць на некалькіх узроўнях. Першы ўзровень – это, безумоўна, прыняты шэраг дакументаў. Ёсць просто пакуль што рашэнне іх не агучваць, в тым ліку, каб не ствараць там залішнюю напружанасць ці паніку. Але ў нас уже распрацаваны план, што мы робім у выпадку эскалацыі. Я маю на увазе аб'яднаны пераходны кабінет. Там прапісаны вельмі практычныя крокі па кожнаму прадстаўніку. Значит, по наших замежных партнеров отбылись шэраг консультаций, конференций, на якіх мы просовываем идею, что европейцам варто задуматься над стварэннем института замежных легионов, то, что зрабила Украина падчас полномасштабки. Потому что в этом выпадку это даст магчымасць іншаземцам долучиться до збройного супраціву агрессорам. Як показал той же досвід України, тисячі, а в випадку в Європі, наприклад, Польщі ці Литвы, я думаю, там будут десятки тысяч людей, которые приедут со всего свету, как боронить гэтыя краіны от нападу агрессоров. Тому в этом выпадку знойдется место и белорусам. Чему мы кажем про важность национального подразделения? Потому что национальное подразделение, такое, як існує, наприклад, в українській армії, полк Каліновського, яно показує яскраву альтернативу білоруським силовикам. Тому що всі рекрути, які, наприклад, прибували в Україну, переважно більше йшли в полк Каліновського. Зараз виходять люди з білоруських тюрем, ми общаємося з ними, і вони кажуть, навіть побутові злочинці, кримінальники, сидять і говорять, що неколи от прийде час, і нас прийде визволити полк Каліновського. В певном сенсі тут рекламу дав сам режим, тому що ми ж ведаємо, всі гэтыя скандали і спроба дискредитації добраахвотнікаў, які розганялись по білоруському телебаченню, яны даюць і пэўны пазітыўны эфект. Нас ведаюць в Беларусі. Што цікава, пашырылі спіс задач, якія выконваюцца таксама ў мірны час. Гэта папраўкі закона о збройных сілах, і там сярод пераліку гэта вырашэнне ўнутраных узброеных канфліктаў. Вось што трактаваць узброены канфлікт, неўзброены, напэўна, ў сучаснай Беларусі можна па-рознаму, хаця не ведаю. Але якім чынам сюды прывязалі войска, на вашу думку, якую ролю яно тут будзе выконваць? Ці можам мы казаць тады пра нейкія пратэсты і дапамогу, падаўленне гэтых пратэстаў? Мне цяжка казаць пра імавернасць пратэстаў в дадзенай сітуацыі, якая ёсць в Беларусі. Мы ведаем, што арміі ўжо аддавалі злачынныя загады на падаўленне гэтых пратэстаў у 2020 годзе. Калі нешта падобнае адбудзецца у значна меншых, напэўна, маштабах, Лукашенко аддасць зноў такі загад, і ён не спыніцца, калі трэба будзе перад ужываннем агнепальнай зброі. Тут хутчэй нам трэба казаць пра тое, што
Беларусы ж маюць сваіх сваякоў, і гэта ж не некія там міфічныя беларусы ідуць служыць сілавыя структуры і в армію. І тут варта все ж таки нейкую наладзіць камунікацыю, каб, па-першае, наших хлопцаў усведамлялі рэальную небяспеку, куды іх вядзе авантюра Пуціна і Лукашэнкі, а па-другое, каб яны прыкладна хаця б ведалі, што ім рабіць, калі все ж таки іх будуць прымушаць. Вот інфармаванне, як нам дагрукацца, гэта яшчэ одна задача для сілавікоў, яе трэба вырашаць. І сілавікоў, і вайскоўцаў, да якіх, напэўна, варта звярнуцца, нагадаць, што для каго вы служыце? Беларускаму народу альбо злачыннаму рэжыму Лукашэнкі? Спадар Вадзім, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Я нашым гледачам хочу нагадаць, Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету па абароне і нацыянальнай бяспецы, быў з намі. У канцы 90-х ён быў тварам НАТО, чалавекам, якога ведалі ўсе тэлеканалы і газеты. Цяпер Джеймі Шэй, старэйшы дарадца альянсу адмысловых аператыўных місіяў. І, як і раней, ён гаворыць жорстка і адкрыта. Лукашенка сядзіць на штыках, а не трымаецца ва ўладзе дзякуючы падтрыманню народу, а Пуцін не спыніць агрэсіі, калі яго не спыніць. Ну і чаму вучэнні Захад-2025 выклікаюць трывогу? Што думае Трамп пра Расію і ці сапраўды Захад гатовы да новай вайны? Пра гэта Джеймі Шэй сказаў у эксклюзіўным інтэрв'ю нашаму карэспандэнту ў Брусэлі Алесю Сілічу. Гаспадару Шэй, наше з вами папярэдняе інтэрв'ю адбылося, баюся нават вымавіць гэты лік, 26 гадоў таму. І гэта было маё першае інтэрв'ю ў жыцці. Вы сталі тым чалавекам, які, калі казаць па-шекспіраўску, спусціў мой карабель на плынь лёсу. Як, на ваш погляд, за гэты час змяніўся паўночна-атлантычны альянс? Ці стаў ён слабейшым, мацнейшым, больш кансалідаваным? Перш за ўсё, вельмі прыемна зноў вас бачыць і вельмі прыемна бачыць, што вы ўсё яшчэ паспяхова працуеце ў журналістыцы. Дык вось, тое інтэрв'ю 25 гадоў таму, што дало пачатак вашай кар'еры, не скончыла яе пры гэтым. І мне вельмі прыемна пра гэта даведацца. Дык вельмі рады зноў вас бачыць. 25 гадоў таму, вядома, халодная вайна ўжо скончылася. НАТО шукала новую ролю, новую місію. Мы тады размаўлялі пра інтэрвенцыі ў Босніі і Косава, у былой Югаславіі, калі НАТО выходзіла за межы сваёй тэрыторыі, як рука Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў для аднаўлення разбураных вайною грамадстваў. Сёння, вядома, ўсё вельмі адрозніваецца. Гэта выглядае значна больш падобным да халоднай вайны, дзе непрыяцелем ізноў ёсць Расія. Не Савецкі Саюз, а дзяржава-пераемніца, Расія. Гэта зноў калектыўная абарона, гэта зноў абарона тэрыторыі НАТО. І вы ўжо не чуеце так шмат пра інтэрвенцыі ў такія месцы, як Афганістан, або Ірак, або Боснія, або Косава, як мы чулі тады. Але з іншага боку можна сцвярджаць, што НАТО сёння значна мацнейшае, чым 25 гадоў таму. Калектыўная абарона цяпер у значна большай ступені ёсць прынцыпам аб'яднання, салідарнасці. 25 жа гадоў таму, як вы ведаеце, памятаеце, адныя саюзнікі былі вельмі залучаныя ў гуманітарныя інтэрвенцыі, іншыя менш, але цяпер усе адданыя калектыўнай абароне. Па-другое, вядома, альянс цяпер аддае значна больш на абарону, нават і 5% ВУП. І па-трэцяе, вы, вядома, бачыце пашырэнне НАТО. Такія краіны, як Швецыя і Фінляндыя, сталі цяпер саюзнікамі. 25 гадоў таму яны былі яшчэ выразна нейтральнымі, і цяперашнюю залучанасць немагчыма было ўявіць. Так што гэта іншы кантэкст, гэта больш падобна да першапачатковай мэты НАТО, але прынамсі з вайсковага гледзяшча гэта мацнейшы альянс, чым той, што мы мелі 25 гадоў таму. Застаёмся крыху яшчэ ў 1999 годзе, калі вы былі спікерам НАТО. Войскі альянсу наносілі ўдары па вайсковых аб'ектах у Югаславіі, спрабуючы спыніць этнічныя чысткі ў Косаве, арганізаваныя Слабаданам Мілошавічам. Альянс тады дзеяў, а не толькі гаварыў. Цяпер, калі справа тычыцца Украіны, мы чуем шмат дэкларацыяў. Так, ідзе дапамога, але НАТО ў вайсковым сэнсе не ўмешваецца. На вашу думку, ці ёсць такі падыход правільным? Ці надыдзе ўсё ж такі момант, калі Захад акажа ўкраіне сапраўднае маштабнае вайсковае падтрыманне? Well, I think we have to, first of all, be honest with ourselves and be realistic. I mean,
Ну, я думаю, нам трэба перш за ўсё быць шчырымі з самімі сабою, быць рэалістамі. Я маю на ўвазе Югаславія Мілошевіча. Гэта не Расія Пуціна ў сэнсе вайсковай моцы і здольнасці весці буйныя войны. Югаславія не была ядравай дзяржавай. Расія ёсць. Рызыкі для НАТО весці вайну з Расіяй у сэнсе ўзроўню вайны, маштабу разбурэння ў колькасці людзей, якія могуць быць забітыя, значна вышэйшыя, чым рызыкі, звязаныя з інтэрвенцыяй супраць Мілошевіча 25 гадоў таму. НАТО магло спыніць агрэсію Мілошевіча ў Косаве з вельмі нізкім узроўнем вайсковых высілкаў. Кароткая паветраная кампанія, што трывала 78 дзён, вельмі нізкі ўзровень стратаў з абодвух бакоў. Хоць вядома, з боку Косава былі страты, мы гэта прызнаём, але яны былі вельмі нізкімі ў маштабе таго, што вы бачыце ва ўкраіне сёння. Мы не гаварылі пра мільён ахвяраў, як цяпер, пасля 3 гадоў вайны ва ўкраіне. І таму НАТО змагло дасягнуць сваёй мэты вываду югаслаўскіх войскаў з Косава. Як я ўжо казаў, адносна нізкі ўзровень высілкаў. Мы мусім прызнаць, што ў выпадку з Украіны рызыкі значна большыя. Калі НАТО ўмяшаецца вайскова ва ўкраіне, існуе высокая верагоднасць поўнамаштабнай вайны з Расіяй, якая можа прывесці да ядравага абмену. Таму НАТО мусіць прыняць іншы падыход, які, вядома, палягае на тым, каб узброіць Украіну, каб яна магла выканаць задачу самастойна. Украінцы паказалі, што маюць вайсковую здольнасць, маюць інавацыйнасць, маюць навуку і тэхналогіі, каб спыніць расейцаў, калі атрымаюць дастаткова фінансавання і дастаткова зброі з захаду. І таму задача НАТО сёння іншая. Гэта не значыць, што арганізацыя не ўдзельнічае. Трамп толькі што сказаў пра адпраўку вялікай колькасці новых амерыканскіх відаў зброі для НАТО. І НАТО – гэта арганізацыя, што мае цэнтр у Вісбадене, у Нямецчыне, які збірае і пастаўляе зброю для Украіны, забяспечвае шляхі доступу, каб зброя хутка даходзіла да ўкраінскай арміі. Мы таксама дапамагалі, я кажу мы, бо да таго, як я пакінуў НАТО, я ўдзельнічаў у гэтым. Мы значна дапамагалі ўкраіне ў сферы кіберабароны, закупаў, бюджэтавання, і НАТО таксама дапамагае рыхтаваць украінскія войскі. Так што ўдзел вельмі значны, але новы геапалітычны кантэкст азначае, што гэта немагчыма зрабіць так, як у 1999 годзе з беспасярэднім вайсковым умяшаннем на замежнай тэрыторыі. На апошнім саміце ў Газе лідары НАТО ўзнялі планку абаронных выдаткаў да 5% ВУП. Вы ўжо згадалі пра гэта. Як вы ацэньваеце такую ініцыятыву? Ці можна сказаць, што гэта сапраўды моцны крок наперад? Як я згадаў, гэтых ворагаў можна было спыніць з вельмі нізкім узроўнем вайсковай заангажаванасці. І ў нас у 1999 годзе была нейтральнасць або нават падтрыманне з боку буйных дзяржаваў. Напрыклад, калі НАТО ўмяшалася ў Афганістан ці Лівію, яно мела падтрыманне з боку Расіі на той час, або Кітай займаў нейтральную пазіцыю ў Радзе бяспекі ААН. Сёння ўсё вельмі адрозніваецца. Сутыкненне адбываецца паміж вялікімі дзяржавамі – Злучаныя Штаты, Расія і Кітай. Наступствы вайны, як мы бачым ва ўкраіне, 7 мільёнаў уцекачоў, 20% жыллёвага фонду знішчана, 25% сельскагаспадарчай вытворчасці знішчана. Як я ўжо казаў, больш як 1 мільён ваенных ахвяраў. Наступствы вайны значна маштабнейшыя. І гэта азначае, што так, каб мець абарону і стрымліванне, НАТО цяпер патрэбныя значна большыя вайсковыя сілы, лепш абсталяваныя вайсковыя сілы, не толькі сілы спецыяльных аперацыяў, як у Афганістане, а сапраўдныя бранятанкавыя дывізіі, здольныя весці традыцыйную вайну. І гэта немагчыма з тыпам бюджэтаў, якія чальцы НАТО аддавалі на абарону яшчэ 10 гадоў таму. Гэта патрабуе істотнага павелічэння высілкаў, каб пераадолець, так бы мовіць, дывідэнд міру, разбраенне, якім мы карысталіся цягам многіх гадоў пасля заканчэння халоднай вайны. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп амаль адразу пасля вяртання ў авальны кабінет у Вашынгтоне пачаў ставіць пад сумнеў саму неабходнасць існавання НАТО і нават намякаў на магчымы выхад ЗША з альянсу. Цяпер ягоная рыторыка істотна змянілася. Апёкся на Пуціне, напэўна. Yes, I think he's been on a learning curve. I mean, it's been, to my mind, a very slow learning curve. Так, я думаю, што ён прайшоў праз пэўную крывую навучання. Мае на ўвазе, гэта была, на мою думку, вельмі павольная крывая навучання, улічваючы доказ таго, што Пуцін відавочна не гатовы быў прыняць замірэнне з Украінаю, акрамя як на ўмовах Расіі, і быў не гатовы да кампрамісу. І улічваючы, што Пуцін хоча працягваць агрэсію ва ўкраіне, гэта відавочна, і ён сам гэта даў зразумець, ягоны прэс-сакратар Пяскоў таксама даў гэта зразумець апошнімі днямі. Дык я дапускаю, што Трамп мог бы змяніць сваё меркаванне на падставе гэтых доказаў значна раней. Але лепш позна, чым ніколі. Цяпер ён, здаецца, значна рэалістычней глядзіць на Расію і на шансы хуткага мірнага пагаднення ва ўкраіне. І ён быў гатовы ўвесці санкцыі. Напрыклад, учора ён увёў 25% тарыф для Індыі.
he put 25% tariff on India. І адной з прычынаў, названых ім, было тое, што Індыя набывае шмат расійскага вайсковага абсталявання. Гэта праўда. Расійскія самалёты, а таксама 2 мільёны барэляў расійскай нафты штодня. Так што гэта знак таго, што ён цяпер таксама імкнецца ўвесці мацнейшыя санкцыі супраць Крамля і тых краінаў, што як Індыя або Кітай ці іншыя таксама гандлююць з Крамлём. Але гэта яшчэ пачатак. Вядома, і прэзідэнт ЗША мае звычку мяняць сваё меркаванне. Адным днём ён кажа, што ўвядзе санкцыі супраць Пуціна. Наступным днём, што хоча даць Пуціну яшчэ адзін шанец. Ён даў яму 50 дзён на тое, каб падпісаць мір. Цяпер 12 дзён на мір. Так што мы не ведаем, чым гэта ўсё скончыцца. Але, безумоўна, сам факт таго, што Злучаныя Штаты цяпер пагадзіліся пастаўляць Украіне ўзбраенне, напрыклад, сістэмы Пэтрыят, вельмі патрэбныя украінцам. Нават калі гэта на камерцыйнай аснове і Еўропа мусіць аплаціць большую частку гэтых паставак. Дык прынамсі гэта дае цяпер Украіне жыццёва неабходнае падтрыманне. І гэта добра, што пасля згаданага вамі саміту НАТО ў Гаазе, еўрапейцы пагадзіліся цяпер павялічыць выдаткі на абарону. Цяпер Трамп бачыць НАТО як значна лепшую арганізацыю бяспекі, і мы цяпер не чуем ніякіх размоваў пра выхад ЗША з НАТО. We're not hearing now any noises about a US withdrawal from NATO. Восенню Пентагон правядзе агляд войскаў. Магчыма, пэўная колькасць амерыканскіх вайскоўцаў сапраўды пакіне Еўропу, але агулам я не чакаю ніякага значнага скарачэння войскаў. І я думаю, што Злучаныя Штаты цяпер адданыя ўдзелу ў НАТО, спадзяюся, паслядоўна на астатнія гады кіравання Трампа. Давайте ўсё ж крыху наблізімся да Беларусі. Неўзабаве чакаюцца вайсковыя вучэнні «Захад-2025», якія Пуцін разам з Лукашэнкам плануюць правесці на тэрыторыі Беларусі. Нагадаю, менавіта пасля вучэнняў «Захад-2021» пачалося поўнамаштабнае ўварванне расійскага войска ва ўкраіну. Як вы ацэньваеце патэнцыйную небяспеку новых вучэнняў? Well, I think this Zapad will be clearly promulgated on the notion of... Думаю, гэты захад будзе выразна абвешчаны як сцэнар расійскай атакі супраць НАТО. Я думаю, гэта і будзе сцэнар. І зноў жа рэалізм, і гэта добра. Ніякіх ілюзіяў больш. When I was at NATO during the last Zapad... Калі я быў у НАТО падчас папярэдняга захаду, у нас быў сапраўдны фарс, калі расійскія вайсковыя пасланнікі казалі нам, што сцэнар – гэта тэрарыстычная атака ў Беларусі і што гэта будзе вельмі абмежаванае вучэнне з удзелам толькі невялікай колькасці войскаў. А рэальнасць была ў тым, што расейцы разам з Беларусю мабілізавалі больш за 100 000 вайскоўцаў. Was that the Russians with Belarus mobilized over 100,000 soldiers. They practiced nuclear attacks against Poland. Яны адпрацоўвалі ядравыя ўдары па Польшчы. Яны разгортвалі сілы проста да самай мяжы з Фінляндыяй, хоць тады яна яшчэ не была чальцом НАТО. І вось гэтая ідэя, што захад быў распрацаваны дзеля барацьбы з дробным тэрарыстычным інцыдэнтам у Менску, была, вядома, выкрытая як хлусня, шчыра кажучы. Расейцы не былі празрыстымі. Прынамсі цяпер, як ні шкада, мы маем большую стадыю супрацьстаяння з Расіяй. Але прынамсі ўжо не будзе такога фарсу, быццам расійскае вайсковае вучэнне прызначанае для барацьбы з тэрарызмам і не маюць на мэце ўспрымаць НАТО як пагрозу. І таму НАТО, назіраючы за захадам, будзе мець лепшае ўяўленне пра расійскія тактыкі, пра тое, якая ў іх стратэгія і як распрацаваныя планы мабілізацыі. І я думаю, што гэта дасць НАТО каштоўную выведную інфармацыю для планавання сваіх уласных вучэнняў і сваіх уласных калектыўных абаронных механізмаў у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе ў будучыні. І пад канец. У інтэрв'ю газеце «Навіны», для якой я працаваў 26 гадоў таму, я добра памятаю, як вы сказалі, дыктатары не вечныя. Лукашенко, падаецца, гэта праігнараваў і, відаць, зусім не збіраецца пакідаць прэзідэнцкага крэсла. Можа, ён вас проста не пачуў тады? Дык, можа, скажам цяпер гучней, разам, дыктатары не вечныя. Dictators are not forever. Well, yes, dictators are not forever, but it's also true. Дыктатары не вечныя, так, але праўда і тое, што ў іх ёсць звычка выжываць, утрымлівацца пры ўладзе. Частая сітуацыя для дыктатараў, што няма іншага выбару, акрамя як заставацца пры ўладзе, бо яны ўчынілі столькі злачынстваў, правялі столькі карупцыйных дзеянняў і настолькі груба парушалі правы чалавека для свайго насельніцтва, што альтэрнатывай перабыванню ва ўладзе ёсць суд у Гаазе, дзе ім прад'яўляюцца абвінавачванні ў ваенных злачынствах ці парушэннях правоў чалавека. Але ведаеце, ясна, што Лукашенко дакладна разумее, калі ён застаецца пры ўладзе ў Беларусі, дык не дзякуючы падтрыманню народу. Гэта дзякуючы фальшаванню вынікаў выбараў, дзякуючы таму, што ён вымушае сваіх апанентаў да эміграцыі, дзякуючы таму, што ён кідае ў турмы такіх людзей, як вы, Александру, вельмі добрых журналістаў, смелых людзей і трымае іх за кратамі. Так што ён не можа, як гэта часта робяць дыктатары, прыкідвацца, быццам ён там нейкім чынам волею народу. І зноў жа, як і з захадам, гэта хлусня, што была выкрытая.
exposed. But yes, it's unfortunately the case that... Але так, на жаль, гэта праўда, што дыктатары, паколькі яны кантралююць механізмы паліцэйскай дзяржавы і гатовыя выкарыстоўваць усё большы ўзровень гвалту для задушэння пазіцыі, ёсць майстрамі палітычнага выжывання. Гэта не ідзе Беларусі на карысць і не азначае, што яны маюць хоць нейкую глебу народнага падтрымання. Давайте ўсе будзем спадзявацца, што Лукашенко ўрэшце завітае ў Гаагу. Вялікі дзякуй. Thank you. Сёння з намі быў старшы дарадца НАТО ў адмысловых аператыўных місіях Джамішай. Алексей Белсат, Брюссель. Пасля гэткай захапляльнай размовы самы час да захапляльных вынікаў нашай стрым-апытанкі. Ці мірнае ў Беларусі неба над галавою. 57%, як і я, лічаць, што якое там, дроны падаюць, што вы. 21% гавораць, што цяпер па ўсім свеце немірнае неба. Гледзячы ў каго над галавою, мірнае, немірнае, гэта 20%, амаль столькі ж. І вішанька на нашым торце, напамін пра 2020 год, жнівень, якраз тут ужо 9 жніўня хутка будзе. Усё нармальна, дзякуй Лукашэнку. Саша 3%. 3% набраў гэты адказ. Вось на гэтых 3% у нас у студыі Белсат сёння ўсё. Будзем удзячныя таксама вам, спадарства, за падабайкі, каментары пад нашай трансляцыяй у Ютубе. І там таксама знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. Ну а цяпер прапаноўваем агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетак. Белсат онлайн вашай увазе. Россия заявила пра адмену ў аднабаковым парадку мараторыю на размяшчэнне зброі сярэдняй і малой далёкасці. Такія абмежаванні дзеялі з 2019 года, калі скончылася дамова аб забароне на вытворчасць і распрацоўку гэтай зброі. Ну а надоечы Пуцін зноку паўтарыў, што балістычная ракета «Арэшнік» ужо выйшла на серыйную вытворчасць. Расія гатовая размясціць комплексы на тэрыторыі Беларусі. Нашай калегі з YouTube-старонкі пацікавіліся ў гледачоў, як яны ацэньваюць гэтыя падзеі. На старонцы Белсат Ньюс у Ютубе у гледачоў запыталіся, ці нясуць гэтае рашэнне пагрозу Беларусі. У выніку больш за палову, ці 57% рэспандэнтаў выказалі занепакоенасць. Паводле іх размяшчэнне арэшнікаў у нашай краіне нясе рызыку. Яшчэ 26% баяцца, што ў такім выпадку Беларусь стане мішэнню ў канфлікце з НАТО. У тое, што сітуацыя не зменіцца, бо ўсё і так вызначае Масква, вераць 12% удзельнікаў апытання. І не згодныя з тым, што ракеты расейцаў небяспечныя, найменшая колькасць нашых гледачоў 5%. Прапагандысты і чыноўнікі ў Беларусі цяпер маюць вялікія спадзевы на новую адміністрацыю ў Вашынгтоне, што, маўляў, каманда Трампа націсне на еўразвяз і яны разам пойдуць на перамовы з Лукашэнкам на ягоных умовах. У той жа час аб'яднаны праходны кабінет сур'ёз упэўнены, што можа стаць адным з бакоў на гэтых перамовах. Ну вось паразважаць на гэтую тэму ў сваю праграму «Карані праблемаў» Яўген Волошин запрасіў сакратара Координацыйнай рады Івана Краўцова, а таксама палітолага Александра Фридмана. Цалкам выданне праграмы можна паглядзець на YouTube-канале Белсат Ньюс, а фрагмент ужо цяпер у нашым эфіры. Вот эту практику ковровых репрессий приостановить за возвращение посольств и за какое-то потенциальное участие Минска в переговорах, я думаю, это реально. Даже в контексте продолжающейся войны в Украине. Калі ўзяць вось тое, што ўзгадаў Іван, гісторыю з амбасадамі, а ці гатовы Лукашенко да гэтага? Першае, ці гатовы ён ісці на такія здзелкі, і ці гэта так цікава тым жа заходнім дыпламатам і заходнім урадам. Калі мы паглядзім зараз на палітычную сітуацыю, дык трэба прызнаць, што Беларусь прыярытэтам не з'яўляецца. У суседняй Літве не сціхаюць спрэчкі наконт так званага літвінізму. Некаторыя літоўскія палітыкі і грамадскія дзеячы вераць у тое, што беларусы прагнуць прысабечыць агульную гісторыю часоў Вялікага княства літоўскага, а потым і вярнуць Вільню ў склад Беларусі. Ці рэальная такая пагроза?
Ну, па гэты адказ звернемся якраз да літоўскіх гісторыкаў. Якраз пра гэта ў праграме «Раніца з Белсатам» спыталі літоўскага гісторыка, таксама аўтара адзінай кнігі пра гісторыю Беларусі на літоўскай мове Рустіса Камунтавічуса. Фрагментам інтэрв'ю дзеліцца наша старонка ў Інстаграме. Вот мои коллеги, историки из истории института были из Вильнюса, они говорили, не знаю, 10 лет даже тому назад, они говорили, вот хорошо, что в Беларуси есть Лукашенко, потому что если его уберут и придут демократические силы, тогда белорусы отнимут нашу историю. А вот отнимут, тогда литовцев уже не будет. То есть это то же самое, что отнять Вильнюс. Вот литовцы боятся, что белорусы отнимут историю, тогда отнимут Вильнюс. Мы учимся в школах. У нас очень ясно есть выражено, что Великое княжество Литовское – это именно литовское государство. Мы его создали, мы его расширили, мы там всех мирно или немирно завоевали. И тогда приходят белорусы, и они говорят, давай, может, поделимся. А давай будет и ваши, и наши. А давай мы что-то там выкрутим, что-то там. Понимаете, обидно, литовцам обидно. У нас усё. Дякуем за увагу і ваші каментарі, а таксама уподабанні. І з вами працавалі Валера Руселік і моя цудоўная калега Юлія Лабанова. До новых сустрэчаў на Белсаце.